Іван Пташнікаў. Урывак з апавядання Алёшка. За вайну у вёсцы адвыклі ад пісем, як казала маці, а ён, Алёшка, дык нават і не помніў, як яны выглядаюць. Мусіць, ім да вайны ніхто іх не пісаў, а цяпер Амельян з Крайска прывез трохвугольнічак, складзены самалёцікам. Лісток сашытка у касую лінейку, які быў у Алёшкі, калі ён пайшоў у першы клас. Пісаць і чытаць ён умеў яшчэ і тады. Пакуль пайсці ў школу, ён перачытаў букварь і каляндар. Перад вайной лісткоў з каляндаря не вырывалі, пагэтаму ён правісеў яшчэ 3 гады. Пакуль у паследнюю блакаду не згарэў разам з хатай. Чытаў яго ўсягды Алёшка, чыталі і партызаны, якія казалі, што гэта не каляндар, а савецкая ўласць у хаце жыве пры немцах.